немалаважную, а можа і вырашальную ролю ў пераходзе Адама Міцкевіча да рамантызму і наогул у яго небывалым творчым узлёце адыграла каханне да Марылі Верашчакі, якое нібы перавярнула ўсё яго жыццё, кінула ў вір магутных перажыванняў. А пачалося ўсё з той першай сустрэчы ў Тугановічах, сядзібе беларускіх паноў Верашчакаў. Лічыцца, што ў Міцкевіча першае каханне была Йося або Яхася, дзяўчына, якая непадалёк жыла на Навагрудчыне, нават была некай сваячкай Міцкевіча. Ну а потым з'явілася Марыля. Розныя ёсць даты іхняга знаёмства. Ну, асабіста я лічу, што гэта хутчэй адбылося ў 1819 годзе, калі Адам Міцкевіч закончыў якраз Віленскі універсітэт, і яго сябра запрасіў да сябе ў госці ў Тугановічы, дзе жыла Марыля Верашчака. Дарэчы, нарадзілася ў адзін дзень з Адамам, 24 снежня, толькі на год была маладзейша. Спачатку Марыля не зрабіла асаблівага ўражання на Адама Міцкевіча, але паступова, сустракаючыся з ёй пад раскідзістым голлем тугановіцкіх ліп, чытаючы разам раманы Жан-Жака Русо і Гёте, разважаючы пра літаратуру, пра жыццё, слухаючы яе ігру на фартэпіяна, ён адчуў, як цягне яго да гэтай мілай і непасрэднай дзяўчыны, як хочацца яму слухаць яе голас, яе смех. Яна іграла на фартэпіяна, ведала некалькі замежных моў. Ну, але на, скажем так, на няшчасце для Адама яна ўжо была бацькамі абручана з другім чалавекам. Не раз заводзілі іх сцежкі да незвычайнага цуда прыроды возера Свіцязь, дзе іх чаравала невыказная чысціня азёрнай вады, зялёныя шаты вакольных лясоў, першародная ціша, якую парушалі толькі птушынае шматгалоссе ды бясконцы пчаліны гуд. Аднаго разу Адам і Марыля падышлі да рыбака-селяніна з недалёкай вёскі, які сядзеў на ўзбярэжнай купіне і, закінуўшы возера вуду, пільна глядзеў на паплавок з хваёвай кары. Дзядзька быў гаваркі. Ён цікава расказваў пра тутэйшыя мясціны, пра плужанскі бор, сярод якога ляжыць возера Свіцязь. Рыбак з ахвотаю пачаў апавядаць пра тое, што чуў ад старых людзей, пра русалак, якія выходзяць з возера і заманіваюць сваёй красою маладых хлопцаў, пра тое, што некалі на месцы возера стаяў прыгожы белакаменны горад з залатымі макаўкамі цэркваў, горад Свіцязь, які аднойчы праваліўся ў зямлю, і на яго месцы запляскалі азёрныя хвалі. Напішы пра гэта, Адам. Адам Міцкевіч, успамінаючы потым тую сустрэчу з рыбаком, прызнаўся, што просьба Марылі напісаць пра пачутае была яшчэ адным штуршком, які скіраваў яго да невычэрпных крыніц народнай паэзіі. Калі ты ў Навагрудак трапіш, бывае, скіруй не забудь на плужыны. У пушчы, дзе сцежка гушчар расхінае, ты коней спынілі альшыны. Між дрэў быў вяночку адкрыецца воку, там возера Свіцязь, як дзіва, як быццам хто шыбіну лёду з высоку сюды апусціў беражліва. У свае творы Адам Міцкевіч шырока ўводзіў беларускія словы. Зажынкі, дасеўкі, вечарынка, покуць, рунь, бульба, пацеркі, глячок і іншыя. Паэт не толькі добра ведаў беларускую мову, мог вольна на ёй мець стасункі, але і высока цаніў яе.
З усіх славянскіх народаў русіны, гэта значыць сяляне пінскай, часткова мінскай і гродзенскай губерняў, захавалі найбольшую колькасць агульнаславянскіх рыс. У іх казках і песнях ёсць усё. Пісьмовых помнікаў у іх мала. Толькі літоўскі статут, напісаны іх мовай, самай гарманічнай і з усіх славянскіх моў найменш змененай. І яшчэ, на беларускай мове, якую называюць русінскай або літоўска-русінскай, гаворыць каля 10 мільёнаў чалавек. Гэта самая багатая і самая чыстая гаворка. Яна ўзнікла даўно і цудоўна распрацавана. У перыяд незалежнасці Літвы вялікія князі карысталіся ёю для сваёй дыпламатычнай перапіскі. Чаму ж Адам Міцкевіч, які быў узгадаваны на глебе беларускасці, стаў пісаць па-польску? Прычынай паслужыла, магчыма, тое, што ў сям'і Міцкевічаў практычна ўсе размаўлялі па-польску. Гэта было адметнай рысою шляхецтва. Акрамя таго, у сувязі з трэцім апошнім падзелам Рэчы Паспалітай 1795 год Беларусь была канчаткова далучана да Расіі. З гэтага часу афіцыйнай мовай на Беларусі стала руская. Улічваючы палітычнае становішча канца 18-га, пачатку 19-га стагоддзяў, мастак слова, калі хацеў набыць сабе вядомасць, мусіў пісаць альбо па-руску, альбо па-польску. Ад'язджаючы з Тугановічукоўна, Адам нёс воблік Марылі з сабой. Адзін толькі ўспамін пра яе грэў сэрца. І вось як гром сярод яснага неба вестка. Марыля выйшла замуж за свайго нарачонага графа Ваўжынца Путкамера, які жыў у сваім радавым маёнтку па суседстве з Тугановічамі. Чарнеў як лес пасля пажару Адам, як даведаўся аб тым, што Марыля ўжо пабрала шлюб з графам. У гэты час памірае ў новагрудку яго маці, і яму нават браці і сябры не далі звестку аб тым, што памёрла яго маці, бо баяліся, што Адам наогул сам з гэтай нагоды можа памерці. Толькі цяпер зразумеў Адам Міцкевіч, што страціў. Ну і на ўсё жыццё яна стала для Адама музай. Выйшла замуж Марыля у лютым 1821 года, а яшчэ 10 гадоў, як Марыля была замужам пасля таго, Адам увесь час прысвячаў ёй вершы. Канешне, як замужняй жанчыне ён не мог пісаць канкрэтна ёй прысвячэнне. Проста пісаў да М і ставіў шматкроп'е. Такіх вершаў даволі шмат да М. На адзін з такіх вершаў паклаў музыку Фрэдэрык Шопен, з якім Міцкевіч пазней пазнаёміўся там, жывучы ў Еўропе. Прэч з маіх воч, і я знікну без следу. Прэч з майго сэрца, і сэрца скарыцца. Прэч з маёй памяці, з гэтым ты ведай, век наша памяць не зможа згадзіцца. Гасцюючы на Літчыне непадалёку ад Бальцейнікаў, куды пераехалі жыць Путкамеры, Адам Міцкевіч пісаў Яну Чачоту. Путкамеры жывуць толькі за мілю адсюль, усяго 1 міля. Гуляючы, я распытваў пра кожную дарожку, стараючыся трапіць на тую, што вядзе да Марылі, каб хоць глянуць у той бок. Але я вытрымаў спакусу і не паехаў. З Руты еду ў Тугановічы. У самых варотах я сустрэў карету і адразу адчуў, што там была Марыля. Не ведаю, што зрабілася са мной. Мы раз'ехаліся, нешта ў белым мільганулася на хвіліну. Я не мог адарвацца, не ведаю зусім, як дабраўся да месца. У Коўне Адам Міцкевіч збліжаецца з замужняй жанчынай, прыгажуняй пані Каралінай Кавальскай. Ён хоча ў яе абдымках забыць пра сваё каханне. Але гэта яму не ўдаецца.
Любая Марыля, піша ён скоўна, я тебе шаную і кахаю, як багіню. Каханне маё такое ж бязвіннае і нябеснае, як і сам яго прадмет. Але я не магу стрымацца ад страшэннага хвалявання, калі падумаю, што я страціў цябе назаўсёды, што я буду толькі сведкам чужога шчасця, што ты забудзеш мяне. Часта у адну і тую ж хвіліну я малю Бога, каб ты была шчаслівая, хаця і забылася пра мяне, і адчасна гатоў закрычаць, каб ты памерла разам са мной. Дарагая, адзіная моя, ты не бачыш прорвы, над якой мы стаім. Гэта ўжо была бура, якая не месцілась у грудзях, шукала выйсце. Выйсце тое яна знайшла ў славутых дзядах, вялікай драматычнай паэме ў сцэне з'яўлення ў ксяндзовай хаце пустэльніка Густава, звар'яцелага ад свайго нешчаслівага кахання, выбуховая сіла якога чулася ў кожным яго слове. У вобразе Густава сябры адразу пазналі самога Адама Міцкевіча, які таксама быў на грані вар'яцтва. А ў 1920 годзе памерла маці Адама Міцкевіча. То есть Адаму быў 21 год, як не стала бацькоў. Праз год пасля шлюба Марыля зноў сустракаецца з Адамам. Пры сустрэчах яна шчыра выказвае сваё шкадаванне, што яны не разам, што іх разлучыла нешчаслівая доля. І ён, паверыўшы, ізноў з усёй шчырасцю ідзе ёй насустрач, перапоўнены гарачай пяшчотай да свайго кахання. Яна кахала Адама, і калі Адам прыехаў нарэшце да іх, то яны зноў гуляюць па парку, яны зноў спяваюць разам песні, яны зноў іграюць у 4 рукі на фартэпіяна. Яны праводзяць, бавяць час разам, але адзінага, што ў гэтай сітуацыі адукаваны чалавек, граф Ваўжынец, ён не устраиваў сцэн рэўнасці, ён культурны чалавек быў і ведаў, што тут нічога не зробіш, толькі час можа вылечыць і ўсё вырашыць. Путкамер зрабіў усё, каб Адам Міцкевіч адчуваў сябе ў яго сядзібе як добры госць. Марыля была з ім не толькі чулай, але галоўнае, усяк паказвала яму і, відаць, шчыра, як яна пакутуе сама. Магчыма, яна заходзіла залішне далёка, калі, іграючы на фартэпіяна, напявала простую, але вельмі задушэўную беларускую народную песню. Да цераз мой двор, цяцера ляцела, да не даў мне Бог, не судзіў мне Бог, за каго я хацела. З кім стаяла, размаўляла, да падарачкі брала, з каго кпіла, смяялася, сама таму дасталася. Яна, гэтая шчырая, сціплая песня роднага яму беларускага люду, будзе цяпер заўсёды ўспамінацца Адаму Міцкевічу у яго выгнанні з радзімы, стане як бы яе сімвалам. Яна будзе хораша саграваць яму душу ў далёкіх краях, бо гэтая песня само прызнанне яго Марылі ў каханні. Апошні верш, ужо прысвечаны Марылі, напісаў, будучы ў Швейцарыі ў 1831 годзе, ўжо амаль 10 гадоў Марыля замужам, праходзячы праз Альпы. «Ніколі нідзе не магу я расстацца з табою. Па моры, па сушы, усюды ідзеш ты за мною. Сляды твои бачу на схілах высокіх і нізкіх, і голас твой чую у шуме каскадаў альпійскіх. Ну і заканчваецца тым, шукаю Літву і цябе, і твой домік». Невядома, чым бы скончыліся тыя сустрэчы з Марыляй, калі б не падзеі, што ўсё перайначылі ў адзін момант. Гэта выкрыццё царскімі ўладамі віленскіх згуртаванняў моладзі і арышты філарэтаў і філаматаў. 23 кастрычніка 1823 года арыштавалі і кінулі ў базыльянскія муры і Адама Міцкевіча. Мицкевич был выпущен из
Базилианского монастыря, точнее, из тюрьмы, по рекомендации Лелевеля. Лелевель очень ризиковал. Ризиковал почему? Ризика была. Во-первых, он поставил на карту все свое имущество и свою деятельность как профессора. Если Мицкевич не мог никуда удалиться с Вильнюса, и он был верен своему другу профессору, который старше его только на 12 лет был. Вядомы яго апошні прыезд у Новагрудак, чамусьці як-то не акцэнтуецца ўвага, калі ён быў апошні раз у Новагрудку. Весь час лічаць, што высылка была за ўдзел творцы філаматаў у 24 годзе, як бы тады Беларусь і Літву сучасную пакінуў Міцкевіч. А ў Новагрудку ён яшчэ раней быў апошні раз, у 22 годзе летам, ужо калі не было бацькоў. І захаваўся яго ліст да Яна Чачота, да самага блізкага сябра, дзе ён піша такія словы: «Уяві, Янка, мой стан. Прыйшоў дадому. Ніхто мяне не паклікаў «Адась, Адась». Такі жаль сціснуў маё сэрца. Доўга хадзіў па цёмных пакоях. Убачыў на сходах некую бабульку, якой з цяжкасцю пазнаў нашу няню Гансеўскую, якая нас тут выхоўвала дзецьмі. Абняліся, доўга плакалі разам. Заставіў бы апошні грош, але того граша не было ў кішэні. І, як па-польскі, з тэнцкноты, з такой стугі, з роспачы, уцёк у Руту. І вёску пад Навараткам, дзе жылі яго сваякі. Хто з нас юнацкі год не помніць, як бывала, ішоў са стрэльбай полем, свішчучы ўдала, калі ні плот, ні вал ніякі не спужае, калі мяжа не спыніць нават і чужая. Бо ў Ліцве стралок, як тое судна, у моры, куды захоча, вольна ходзіць па прасторы. Ён, як прарок, глядзіць у неба, дзе ў аблоку шмат знакаў для стралецка адкрыта зроку, або з зямлёй гаворыць, што для мешчаніна глухая, а яму штось шэпча безупынна. Вось драч на сенажаці рэзка адазваўся і як шчупак у нёмне у траве схаваўся. А тут над галавою раззвінеўся песняй званочак ранні, жаўранак, вястун прадвесняў. І больш Адам не бачыў ні сваёй Марылі, ні сваёй айчызны. Можа, таму ў 35 гадоў, будучы ў росквіце таленту і росквіце жыццёвых сіл, Адам больш не пісаў ніякай паэзіі. Увайшла прыгожая і маладая госця, сваім з'яўленнем нечаканым, прыгажосцю звярнула вочы ўсіх. Усе яе віталі, апроч Тадэвуша. Відаць, здаўно ўжо зналі яе постаць зграбную і бюст прывабны, сціскаў ружовай сукні матэрыял едвабны. Глыбокі горс, карункавы каўнер, рукаўкі кароткія. Круціла веер для забаўкі, бо душна не было. Той веры залацісты, пры кожным руху сыпаў зорак дождж іскрысты. Марыля Верашчака перажыла Адама Міцкевіча, і старэйшы сын Адама Міцкевіча, Владзіслаў, потым меў з ёю спатканне. У 1861 годзе сын Владзіслаў прыехаў у Новагрудак першы раз, Марыля жыла, ён не хацеў ёй сустракацца, но ўсё-такі угаварылі сустрэцца. Яна ўжо была бабулькай, згорбленай, з кіёчкам. Ну і такой роспачы пасля сустрэчы Владзіслаў сказаў: напэўна, ніколі не была прыгожаю. І Владзіслаў менавіта ёсць першым біёграфам Адама Міцкевіча, свайго бацькі. І пазней напісаў двухтомнік «Жыццё Адама Міцкевіча». І ўсе даследчыкі не могуць абысці гэту кнігу. І то, што мы пра Марылю ведаем, гэта запісана сынам Владзіславам са слоў свайго бацькі Адама. О, любая, мне памяць пра твае пяшчоты атручваюць трывогі, думак змрочных рой, што ў сэрцы ў цябе, ці добра ўсё з табой. Мо ўсю душу твою спустошваюць згрызоты, ці асуджаюць цябе, што воч сваіх ясноты ты адчыніла мне, што смех быў шчыры твой, што смела мне даверыла ты гонар свой, што ўліта шмат агню ў нашы дзве істоты. 25 кастрычніка 1824 года Адам Міцкевіч назаўсёды развітаўся з Вільняй, з роднай зямлёй. Праз некалькі дзён ён ужо быў у Санкт-Петербурзе, які перажываў катастрафічную паводку. У Петербурзе Адам Міцкевіч з сябрамі трапіў у кола
перадавой рускай інтэлігенцыі, якая сустрэла філаматаў як герояў. Будучыя дзекабрысты Кандрацій Рылеў і Александр Бестужаў сустрэлі іх як сяброў. Рылеў ведаў самы першы зборнік паэзіі Адама Міцкевіча, выдадзены ў Вільні ў 1822 годзе. Ён пераклаў і адну з лепшых яго балад «Лілеі». Первый свой ночлег, первый свой день Адам Мицкевич провел здесь тоже недалеко, на Дворцовой площади, на углу Дворцовой площади Невского проспекта, так называемый трактир «Лондон», где он провел первую ночь. А затем друзья поселили его в трактир «Деламут», где в общей сложности Адам Мицкевич провел более 80 дней. Петербург встретил очень настороженно и прохладно начинающего польского поэта. Почему? Да потому что отношение тогда России к полякам было достаточно прохладным. Царили антироссийское настроение среди польской интеллигенции. Было уныние и определенная неприязнь ко всему российскому после разгрома восстания и потери Польши независимости. Но, тем не менее, Адам Мицкевич нашел в Петербурге друзей среди российских деятелей культуры, поэтов, художников, писателей. Среди друзей Адама Мицкевича были такие известные поэты, как Жуковский, Вяземский, Пушкин, Александр Грибоедов. Скуль ён, жаль мой заўчасны, гляджу ў акно я, а душой зноў блукаю па самотных пакоях. Быццам нешта забыў тут мой зрок летуценны, развітацца ён хоча з вамі, мілыя сцены. Вы між многіх світанняў і змярканняў тужлівых мае ўздыхі без мэты чулі ўсе цярпяліва. Праз акно цэлы вечар глядзеў я ўдалеч, выглядаў, сам не ведаў я, што выглядаю. Аднастайнасць прыелася, устаў я, журботны, рэха будзячы лёскатам крокаў самотных. Ад дзвярэй да дзвярэй паўтараю без мэты шлях просты. Такт за тактам лічу я жалезны гадзіннік апоступ. Або шорох таго чарвячка, што да ранку ціха-ціха шкрабецца, нібы ў дзверы каханкі. Блізка ранак. Чакаюць надаеды вазніцы. Скрутак кніг забярыце і рэчы драбніцы. Пойдзем. Непрывітаны, пераступаў я парогі. Гэтак і ад'язджаю, не пачуўшы шчаслівай дарогі.